Вітаю усіх, хто долучився. Зараз почекаємо ще некілька хвилинок, секундок. Мабуть, хтось ще дойде. І одразу Дарвікім вітаю у чаті нашої трансляції. Зараз я побачу, тут почнеться у мене трансляція. О, все добре. Звук є, все є. Так, пана Ікса так само вітаю. Так, ну і давайте. Так, знову з лікарні, звісно ж, але наступний уже, здається, повинен бути уже з дому. Там буду з дому, а буде вже більше. Ой, хтось мені пише. Ладно. Буде з дому, буде вже більше комфортніше, більше там всяких штук змогу додавати і так далі. Мабуть, і новини будуть цікавіші на той момент. Ну і давайте почнемо з новинок, які там анонсовані у назві. Там ще щось, мабуть, я додам з того, що з'явилося на тижні, що не потрапило в заголовок. Звісно ж, у першу чергу, маю, що усі новини на гэтым тижні, ну, Олега Ульянова ще так само. Вітаю. Гэта саміт міру, які быў зарганізаваны на гэтых выхадных, які ўжо скончыўся, там бліжэйшым часам там нейкія заявы маюць быць ужо, якія гэта як эта штука называецца, карацей, там гэта дырэктыва, якую там сфармуе гэты саміт. Ось яе там все падпішуць і будуць афіцыйныя выступы. Ось чым гэты саміт такі адметны? Ну, у першую чаргу, таму што такая колькасць людзей на гэты самы саміт прыляцела. Я глядзеў там спісы, здаецца, калі я не памыляюся, каля 56, ну, щось такое, я дакладна не памятаю лічбы, але 56 першых асобаў дзяржаў запрошаных былі на гэтым саміце, і дзесь каля 30 яшчэ гэтых першых міністраў, ну, прэм'ер-міністраў, атрымаецца. Так само было, што азначае, што з большасці на гэты саміт падтраплялі менавіта самыя, скажем так, уплывовыя людзі дзяржаў, якія, уласна, былі запрошаны. Ну, вядома, што некаторыя з прадстаўнікоў дзяржаў былі на іншых мерапрыемствах, таксама не менш важных, бо паралельна адбывалася сустрэча G7, на якой Зеленскі, дарэчы, таксама патрапіў, нягледзячы на што яшчэ патрапіў і на саміт міру, прысвечаны, уласна, Украіне. Ось, з чым гэта ўсё можна параўнаць? Перад самітам у пятніцу быў выступ Пыні з быццам бы нейкай заявай, з быццам бы нейкім заебали пісаць, з быццам бы нейкім планам, уласным планам міру, і гэты план міру Пыня чытаў з паперкі, таму што, напэўна, каб не пачаць распавядаць пра дасягненні там якога-небудзь умоўнага Петра I або Екатерыны II. Ось, таму чытаў з паперкі, каб ужо дакладна не панесла. Ось, і план яго заканчивался тым, што папросту Украіна мала аддаць Донецкую, Луганскую, Запорожскую і Херсонскую вобласці, у іх адміністратыўных межах аддаць іх Расіі, вывесці адтуль усе войскі, і тады у той же самы дзень імгненна Расія
припыніла вагонь на ўсёй лініі фронту і пачаліся б нейкія там перамовы, спробы пра штосьці там дамовіцца. Выглядала все вельмі камічна насамрэч, таму што, па-першае, ён чытаў з паперкі, і нават тыя быццам бы ремаркі, які ён мусіў па рэжысерскай версіі казаць ад сябе, а не чытаць з паперкі, ён все роўна чытаў з паперкі. І таму гэта выглядала яшчэ больш наіграна і яшчэ больш смешна. Таму што калі ты спрабуеш быццам бы жартаваць, чытаючы па паперцы, ну, гэта смешна, як мінімум. Ну, і зноўку ж гэта выглядала вельмі непрэзентабельна, скажем так. Чаго нельга сказаць пра саміт міру, які адбываўся ў Швейцарыі. Бо гэты саміт, уласна, падтрымлівалі і непасрэдна кіраўнікі краіну. Збольшага гэта былі прэзідэнты, ну, большасць краінаў прэзідэнцкіх просто ў свеце. Ось прэзідэнты або прэм'ер-міністры. Але, прынамсі, да мяне не даходзіла інфармацыя, каб якая-небудзь уплывовая краіна ці лідар або прэзідэнт якой-небудзь уплывовай краіны пасля выступу у Пыні зрабіў бы заяву, што ось гэта формула, прапанаваная Пуціным. Яна ось самая справядлівая, самая чэсная. Я яе, як і ўсё грамадства краіны, якую я прадстаўляю, я яе падтрымліваю. І вось менавіта так мае адбыцца, каб настаў мір у рэгіёне. Але чамусьці мне падаецца, што такіх краінаў не было. І нават той самы Кітай, які быццам бы там самы блізкі да Расіі, там Паўночная Карэя, мабыць, але лідары нават гэтых краінаў нічога не сказалі наконт пуцінскай формулы міру. І ніякіх заяваў пра гэта не зрабілі. Таму што, хутчэй за ўсё, у адносінах з Расіяй яны пераследуюць уласныя нейкія мэты. Ось Кітай, уласна, хоча, каб эканоміка ягоная не абвалілася там ніжэй плінтусу. Ось і спрабуе неяк там грацца з тым, што ён як бы і супраць захаду, але там і не вельмі ўжо і падтрымлівае Расію, і ось у гэтым, калі можна так сказаць, шпагаце спрабуе там неяк ратавацца, але рана ці позна не атрымаецца, бо берагі разыйдуцца настолькі далёка, што патрэбна будзе папросту абіраць. Ось, таму ж да таго ж яшчэ там і санкцыямі загрожваюць заходнія краіны і Спалучаныя Штаты у тым ліку. Ось, а Спалучаныя Штаты адзін з самых такіх найбуйнейшых спажыўцоў кітайскага рынку вытворчасці. Ось, таму у Кітая таксама свая дылема. Што датычыцца таго, што адбывалася ў Швейцарыі, там усё адрознівалася ад таго, як гэта выглядала, адрознівалася ад чытання па паперцы, якое мы бачылі у фармаце Пуціна. З-за таго ж нават тыя арганізацыі, якія, ну, шчыра кажучы, ні на што не маглі ўплываць, пачалі прымаць пэўныя рэзалюцыі. Ось, адной з такіх гэта была заява МАГАТЭ пра тое, што ўсе энергетычныя, і ў тым ліку ядзерныя аб'екты Украіны маюць перайти пад кантроль Украіны, каб Украіна ажыццяўляла над імі кантроль і бяспекавую, скажем так, ахову, каб там нічога не адбылося неардынарнага, скажем так. Ось, у тым ліку гэта датычылася і Запорозскай АЭС. Ось, і бліжэйшым часам там пэўныя
крокі, якія мусяць адбыцца, будуць апублікаваныя. Ось будзе нейкі план, агучаны, прынамсі, план, якога будзе прытрымлівацца МАГАТЭ. Ну і увогуле саміт міру выглядаў значна прэзентабельным і уплывовым, чым прэс-канферэнцыя Пуціна, на якой там, що там было, РИА Новости, Інтрафакс, що там яшчэ, якія там расійскія засталіся, гэтыя быццам бы уплывовыя медыа. Ось, таму параўноўваць тут нават няма чаго, але можна зрабіць пэўныя высноўкі. Тое, што свядомы свет падтрымлівае адных і не падтрымлівае другіх. Цими резолюціями вже замучили, треба більше дій. Ну, по великим рахункам, МАГАТЭ – это назиральная такая организация, структура, и по сутнасці не може нічого. Усе її, скажімо так, дзеі, які яна можа рабіць, гэта як парадныя. Парадныя не ў плане, што парад рабіць, а ў плане, што яны могуць толькі радзіць, як все мае адбывацца, але, як паказвае практыка, не заўсёды да гэтых парадаў прыслухоўваецца той бок, да якога гэтыя парады уласна звернутыя. Але гэта, скажем так, той орган, тая арганізацыя, якая была створаная дзеля кантролю за бяспекай самаэнергетычных, у тым ліку ядзерных аб'ектаў ва ўсім свеце. Таму яна ўплывовая толькі там, дзе, скажем так, выбачце секунду. Выбачце, прыйшлі, папрасілі. Санітарка прыйшла, папрасіла заряднае для тэлефону. Бывае такое падчас эфіру. Вось гэта, скажем так, там, дзе працуе заканадаўства, там, дзе маюць прыслухоўвацца да парадаў, дзе рэальна глядзяць на рэчы, там гэта працуе. Ну і зразумела, што Расія гэта не тая краіна, якая прыслухоўваецца да чагосьці рацыянальнага. Таму казаць пра тое, што самаарганізацыя нічога не робіць, і яна і не можа нічога зрабіць. Гэта як, знаеце, зараз прыдумаю параўнанне. Это як прасіць кол-цэнтр повесить вам полицию у ванной. Бо кол-центр не може повесить вам полицию у ванной, попросту тому, що його інша задача. Він просто там може накерувати до вас там майстра, який повесить гэтую полицию, але гэта не ёсць задача непасрэдна там кол-центра або там службы гэтай дапамогі, якая працуе по тэлефоне. МАГАТЭ, яна таксама, яна як такі назіральны і парадчы орган. Яна для тых краінаў, дзе гэтыя парады бяспекі маюць пэўны ўплыў, там яна гэта ўсё працуе. Там, дзе не маюць або не хочуць, каб гэтая арганізацыя мела ўплыў, там яна і не мае гэтага самага ўплыву. Таму все працуе вось так. Так, забяспечваюць міжнародныя гарантыі проти неправамірнага выкарыстання ядерных тэхналогій та матэрыялаў, а також спрыяюць розвитку стандартаў ядерной бяспекі, включна радыяцыйны захіст та іх рэалізацыі. Так, я пра тое кажу, што гэта не арганізацыя, якая там не Інтэрпол, напрыклад, якая там здзяйсняе пэўныя дзеі там па
затрыманню там асобаў, якія знаходзяцца там у міжнародным розшуку. Яны там могуць дзеяць там на тэрыторыі шматлікіх краінаў, там дзе ёсць прадстаўніцтва Інтэрполу. МАГАТЭ крыху інакш працуе, такая, калі можна так сказаць, даследчая камісія, якая папросту сачыць за тым, каб все было добра. Ось, і не загражала там Чорнобылем чарговым. Ну так, это не такая, якая прыйдзе і пастучыць па галаве. Так, і што яшчэ, якія яшчэ можна высновкі зрабіць з таго, што адбылося вось гэтая заява Пуціна і саміт міру. У той заяве, якую рабіў Пуцін, можна было пабачыць, што не тое, што ён там вельмі ўжо там напужаны тым, што адбываецца, але гэтай заявай пра тое, што Украіна мае адвесці войскі менавіта з тых абласцей, якія яны быццам бы ўжо далучылі да Расіі праз той быццам бы рэферэндумы, якія там адбываліся ў 22-м, здаецца, не ў 23-м годзе. Таму все гэта паказвае на тое, што магчымасці саманаступальных і самаваенным шляхом гэтыя обласці цалкам заняць і кантраляваць у Расіі няма. І яны не выглядаюць там нейкімі бачнымі в бліжэйшым часе. Ну, тэорыя харкаўскага наступу показала, што калі там па зямлі наступаць, не вельмі так проста. Казаць пра нейкі наступ па гэтым самым праз Днепр, праз той же самы, ці праз іншыя рэкі папросту ўвогуле выглядае нерэальным. Ну, а я вам нагадаю, што Херсонская область і там частка Запорожскай, яны папросту раздзеленыя Дніпром. А Днепр там такі досыць шырокі, я скажу, гэта не нейкі там ручаёк, які там дашчэчку паклаў і перабег. Так не атрымаецца. Ось таму наступальнай перавагі менавіта на гэтых накірунках тых абласцей, якія указаў Пуцін, няма. І магчымасцяў іх захапіць таксама няма. І выглядала гэта як, ну, аддайце, калі ласка, нам гэтыя вобласці, і мы спынімся на некаторы час. Але людзі, якія памятаюць гісторыю, нагадвалі міжнароднай супольнасці пра тое, што адбывалася ў 30-е гады мінулага, можна сказаць, ужо нават тысячагоддзя, але мы пойдзем на мінулае стагоддзя, калі по пакце Молотава-Ріббентропа, там частка Славаччыны, яшчэ там некаторыя землі мелі адысці Германіі па падзеле сфера ўплыву. І ўсе мы памятаем, чым гэта ўсё скончылася, бо так гэта ўсё падзялілі быццам бы, і Германія быццам бы мала бы задаволіцца гэтымі паперкамі, якія там былі падпісаныя, і тэрыторыямі, якія яна аджала. Але, як мы памятаем, на гэтым нічога не скончылася. А гісторыя, яна мае такую цыклічнасць. Бо калі не рабіць высноўкаў з гэтай гісторыі, яна будзе звычайна паўтарацца. І зараз ніхто, я перакананы, не хоча, каб гісторыя з Германіяй 30-х-40-х гадоў мінулага стагоддзя паўтарылася зноўку, але крыху з іншымі выканаўцамі. Ну і зноўку ж паказовым з'яўляецца ўзровень падтрымкі свету адной, скажем так, і другой формулы
міру ў рэгіёне, бо што датычна Пуціна, там ён папросту зрабіў нейкую заяву падчас нейкай прэс-канферэнцыі, дзе агучыў быццам бы свае умовы зупынення вагню, якія я, прынамсі, я не чуў, каб хто-небудзь уплывовы падтрымаў і заявіў пра тое, што вось гэта самае чэсна і справядліва. І з іншага боку, гэта саміт міру, дзе формула Зеленскага, міру Зеленскага, гэта тое, што Расія мае пакінуць тэрыторыю краіны да межаў 91-го году, і толькі потым пачнуцца якія-небудзь перамовы пра тое, як мае адбывацца урэгуляванне адносінаў далей. Вось якую падтрымалі такая досыць вялікая колькасць, у тым ліку і першых асобаў дзяржаваў. Так, давайте посчитаем, что там у чатику. Интерпол таща зараза. Він на подставі російської заяви, здається, естонську прем'єрку в розшук подав, яка зараз балотується в Раду Європи. Ну, не знаю, мабуть. Там сама структура гэтага Інтерполу, яна такая, бо у кожнай країні прадстаўніцтва гэтага Інтерполу, яно незалежнае. Яно не тое, што там дзесьці стварылі і там папросту разаслалі агентаў. Ну, там у кожнай краіне яно сваё. Ну, гэта так же самае, як там, напрыклад, Радыё Свабода. У кожнай краіне Радыё Свабода, там свая Радыё Свабода, свае журналісты, свая там галоўная рэдакцыя, якія самі там щось там вырашаюць, щось публікуюць. Гэта так же самае Інтерпол. Акрамя назвы, і нейкай там агульнай базы, у іх там мала што ёсць. Бо у кожнай краіне там свая, скажем так, асобная структура, как можна так сказаць. Вибачте. Да, Інтерпол ще той зад. Ну, в Чехословаччині не було волі, хоча армія і не була нічогенька, і вони могли були притягатися з німчиками. Да, шмат хто мог там потягатися з немцями, але, як показала практика, не вельмі то вже і змогли. Асабіста там толькі, напэўна, Великабрытанія там змагалася, і то яе ратавала папросту тое, што яна не ёсць кантынентальная частка Еўропы, і толькі таму там з ёй складанасці Гітлера былі. Таму не магу сказаць, што там таксама нейкая ваяўнейшая была дзяржава і некая там звышздольная армія. Так, ну давайте далей. Так, саміт міру. Саміт міру, параўнанні. Ну, в прынцыпе, навінаў-то не так шмат, як аказалася. Пра саміт міру тут за 20 хвілінаў я ўсё распавёў. Ось, што яшчэ з навінаў было з тых, якія не патрапілі ў загалоўкі? Напрыклад, вельмі радасна мне было пачуць пра тое, што нарэшце Амерыка зняла забарону на перадачу сваёй зброі, свайго азбраення, тэхнікі і гэтак далей полку Азов, што не можа не радаваць. Дарэчы, літаральна за некалькі там гадзінаў да эфіру чуў, так, зараз вам рэкламку прыбяру, чуў заяву камандзіра Азову Рэдыса пра тое, што гэта можна лічыць перамогай Украіны над расійскай прапагандай, пра тое, што Азов не ёсць там нацысты, яны там не ядуць немаўлят на сніданак і так далей. Таму гэта такая досыць істотная падзея. І да таго ж яшчэ Азов з'яўляецца адной з самых эфектыўных брыгад. Ось, збольшага, як я мяркую, менавіта таму, што гэта
добравольчая бригада, бо там не шмат мабілізаваных, і калі нават ёсць там мабілізаваныя, то патрапілі яны сама да Азова па ўласным жаданні. І у любым выпадку пры ўсіх астатніх роўных бригада, якая сфармаваная на... Вибачте, тут трошки поправлю, сяду по-іншому. Любая бригада, якая сфармавана на добравольчым руху, на уласным жаданні кожнага у гэтай бригадзе рабіць тое, што яны робяць, яна будзе мець перавагу над, там, умоўна кажучы, над мабілізаванай бригадай, дзе людзі там, мабыць, і мелі б жаданне ваяваць, але, скажем так, патрапілі не з уласнага жадання, а з неабходнасці, скажем так. Ёсць неабходнасць ваяваць за Украіну, таму яны ваююць за Украіну. Ось у Азове не толькі з неабходнасці, таму што трэба ваяваць за Украіну, а яшчэ і жаданне маюць ваяваць сама за Украіну, і найэфектыўнейша ваяваць за Украіну атрымліваецца там, дзе людзі хочуць гэта рабіць. І таму Азов адна з самых эфектыўных бригад. Ось тое ж самае можна сказаць і пра трэцюю штурмовую. Ну, па сутнасці, там адныя, мовна кажучы, корані, і тая, і другая бригады абодве, вибачте, тут трошки заблыталася моя мышка. Ось і тая, і другая бригады, яны добравольчыя. Так, ну і досыць хутка мы разабраліся з навінамі. Калі вы там хочаце яшчэ нейкія навіны дадаць, пішыце там, накідвайце ў чацік, я прачытаю сваё меркаванне наконт гэтых навінаў, распавяду мінімальна, а мабыць і максімальна прааналізую, як гэта ўсё будзе здольна ўплываць на сітуацыю ва ўкраіне. Ось, а у мяне апошняя навіна, якая там фігуравала, выносіў я гэтую навіну літаральна там ледзь не з панядзелка, ўсё чакаў, калі там эфір настане, таму што гэта настолькі проста, скажем, не то, што запала ў сэрца, а настолькі папросту сітуацыя стала відавочнай. Бо на пачатку тыдня Святлана Ціхановская, лідар невядома чаго, сустракалася з радай, якую можна назваць радай невядома каго. Ось, таму што там 6700, вы памятаеце пра гэтую магічную лічбу прагаласаваўшых беларусаў за гэтую каардынацыйную раду там трэцяга склікання ўжо нават, калі другое было, я дзесь прапусціў, напэўна ваяваў, калі было другое скліканне. Ось, правяла сустрэчу з каардынацыйнай радай гэтага трэцяга склікання, дзе казала, што нам у плане там беларусам і гэтак далей не варта казаць пра тое дрэннае, што адбываецца, пра тыя там нейкія недахопы ў працы, пра і гэтак далей, а варта канцэнтравацца на тым, што нас яднае, на тым, што дае нам магчымасць рушыць далей. І ўвогуле, Тимур Філоненко, а я ўсё думаў, ці ты ўвогуле жывы там цэлы тыдзень, не было ад цябе ніякіх там навінаў на тваім канале. Так і вось, заявы такія, што давайте не будзем размаўляць пра тое, што у нас адбывалася дрэннага, давайте казаць пра тое, што ў нас добрае. І гэта мне нагадала адну такую проста рэч, проста якую вы зараз самі і пабачыце. Я это понимаю. В огне таких событий кто будет разбираться? Ты журналист, или ты из Польши приехал, или ты работаешь на этих местах, всех остальных, или ты на Раштуде. Понятно, что с этим разобраться невозможно. Но дальше, когда их задержали, прошел день, прошел двое, прошло трое, не кормили, били. Вот с этим надо разобраться. Может, перевернем эту страницу? С удовольствием. Уласна.
Власне, ось гэтую фразу, якую Лукашенку там потым узгадывалі неаднаразова пра вось гэту пра перагартанне гэтай старонкі. Ось і зараз Ціхановская уласна просіць пра тое ж самае. Ну, толькі, скажем так, іншымі словамі. Метадычка застаецца тая ж самая, але сутнасць звароту, сутнасць размовы не змяняецца. Давайте не будем пра добрае, пра дрэннае, давайте пра добрае. А тое дрэннае давайте не будем. Давайте яго там пакінем дзесь там у мінулым, ці там, як сказал Лукашенко, давайте перагарнем гэтую старонку. І гэта такая крынжаціна, що просто я насамрэч не то, що нават у лёгкім, а ў такім досыць глобальным ахуі ад таго, што адбываецца. Бо з тых словаў, якія казала і рабіла ідзеяў, якія рабіла Ціхановская, і калі там яшчэ дадаць тое, што там Ціхановскі казаў пра рускі свет, наведваючы Крым у незаконны адносна украінскага заканадаўства спосаб, там можна такую нармальную мемную кароткаметражку зрабіць, ось, дзе Ціхановская казала бы пра тое, што мудрая Москва так не лічыць, і мудры Путін таксама не бачыць у беларусах там ворагаў. Про тое, што Ціхановскі казаў, што русский мир, он гораздо шире, чем территория Российской Федерации. І наведваў Крым у незаконны спосаб. А як яго выпраўдоўвала потым ягоная жонка словамі, ну, возможно, ему так было просто удобнее. Гэта ж добрае выпраўданне дзеля таго, каб парушаць заканадаўства краіны. Пра што яшчэ? Пра пытанні, пра адказы на пытанні датычна таго, як яна ставіцца да Пуціна. Калі яна кажа, а навошта вы задаеце мне гэтыя пытанні, я ж там не палітык, але пры гэтым усе падпарадкаваныя медыа называюць яе лідаркай беларускай дэмакраты ці лідаркай беларускіх дэмакратычных сілаў. Ну і гэта проста апошняя размова з прадстаўнікамі трэцяга склікання невядома чаго, у медыйным полі гэта называюць каардынацыйнай радай. Пра тое, што давайте не будзем пра дрэннае, давайте пра тое, што нас аб'ядноўвае, гэта проста як апошні цвік у труну, калі можна так сказаць. Але большасць беларусаў, тых жа самых, яны гэта все як не сумна схаваюць. Таму што заўсёды прасцей быць супраць усяго дрэннага і за ўсё добрае. У параўнанні з украінцамі гэта тое, што як бы, ну, калі браць такі прыклад Украіны, гэта як, памятаеце, калі там, напрыклад, крэйсер Маскву патапілі, там маркі пачалі рабіць яшчэ штось. А зараз ужо чарнаморскага таго самага флоту у Чорным морі та мачта не засталося, але чогось радасці няма. Таму што якая радасць, трэба ж зрадаёбіць. Чаму у кагосьці жыццё такое, скажем так, дрэннае, бо звычайна у гэтым вінаваціць уладу. Таму трэба вінаваціць уладу. А як можна вінаваціць уладу, калі ва ўлады ўсё, скажем так, складваецца добра, бо яна там перамагае, бо чарнаморскага флоту няма. Ужо здавалася б, тое, што здавалася на пачатку вайны увогуле неверагодным. Таму разважаць менавіта вось такім чынам, што штосьці дрэнна, але гэта не па маёй віне, не з-за таго, што я там долбаёб. І не магу там штосьці зрабіць сам. Прасцей скаржыцца на кагосьці. І гэта літаральна як быць за ўсё добрае супраць усяго дрэннага. Я за мир, но я вне палітыкі. Прыкладна вось так гэта ўсё выглядае. Так, вітаю яшчэ варшавскі ТЦК.
з'явілася у нас у чаті. Так, до речі, як ви ставитеся до того, щоб Білорусь приєднати до України? Ну, я б не став би Білорусь саме єднати до України. Ось, тому що це все ж таки різні держави, по-перше, але я досить позитивно ставлюся до створення так званого Балто-Чорноморського зв'язу. Це країни Балти, Литва, Латвія, Естонія, Білорусь і Україна. Ось такий ось пояс, який б відмежовував би Європу від тих, як у свій час він відмежовував Європу від монголів, тому що саме тут, на цій, скажімо так, лінії все спинилося. І так же само вони і були буферні зони для ось всіляких можливих російських наступств. Вибачте, щось запершило прям. Ось, і до такого зв'язу я ставлюся добре, тому що у свій час Велике князство Литовське, воно і було літерально від моря до моря, від Балтійського до Чорного. Ось, і включало там і територію і сучасної України, і територію сучасної Білорусі, і Литви, і навіть там частку Росії сучасної. Так само воно в себе включало. І я не бачу в этом нічого дренного. При тим, що, як я розповідав, що всі долучення тих самих територій до Великого князства Литовського, вони не відбувалися шляхом захопу. Тобто там не приходили з війною там, і попросту винішали все, і за цей рахунок там додавали ці території. Ось. А Польща з'явилася там значно пізніше, потім, коли там ВКЛ уже об'єднався з Польщею і створили Річ Посполиту. Тому це все було пізніше. Велике князство Литовське було і без Польщі чудовно себе почувало. Ось, тому, знову ж, це були долучення цих територій, відбувалися не про захопницькі війни, а просто, якби, а давайте з нами. А давайте, будемо пізди давати. Монголам давайте. Ну, умовно кажучи, так це все відбувалося. А з Польщею, до речі, не все так добре відбувалося під час Великого князства Литовського, тому що, не глядячи на заяву, що це був равноправний союз, ось тому що, скажімо так, король був з Великого князства Литовського, це Ягайло, але він там оженився на там принцесі польської этой. Ось, і створили яны Рэч Паспаліту, але при гэтым польскае прадстаўніцтва лічыла, што яно больш прывілегаванае і беларускую шляхту уціскала вельмі моцна. Ось, вынікам гэтага стала 3 статуты Льва Сапегі, ось, потым крыза, як, скажем так, кіруючая, так і крыза кіраўніцтва, што вельмі аслабіла дзяржаву, і як вынік тры падзелы Рэчы Паспалітай, у выніку чаго там часціна тэрыторыяў адышла да Расіі, часціна тэрыторыяў адышла там да Прусіі, здаецца, і Аўстра-Венгрыі, калі я не памыляюсь, 3 краіны вось гэтыя падзялілі тады Великае князства Литовское, хтосьці там себе отжал там частку Польши, Россия забрала себе частку Беларуси, Литвы и Украины сучасных. Ось тому, скажем так, той союз з Польшей, не могу сказать, что был надто уже корыстным, але ён, скажем так, ствараўся для того, каб спыніць крыжакоў. Вот тады гэты Тэўтонскі ордэн ішоў па Еўропе. І, власна, гэтаму саюзу ўдалося.
тэўтонцы былі спыненыя, а далей пачаліся ўнутраныя гэтыя, так, міжусобіцы з-за таго, што там адныя лічылі, што яны больш шляхетныя, чым другія. Таму, ну, гэта калі так умоўна і ў двух словах пра гэтую сітуацыю. Але да сучаснасці гэта, ну, мала мае адносіну. Я не думаю, што там генетычная памяць палякаў, там, яны зараз там гатовыя там уціскаць украінцаў і беларусаў, таму што яны украінцы і беларусы, а тут мы ж палякі, или панство. Таму не думаю, што так адбываецца у сучасным жыцці сярод сучасных цывілізаваных краінаў. Так, пан Іксас не любіць Польшу. Поляків то типова історія, пише Варшавська. Так, вони до себе французького короля запросили, який втік від них. Ну, мабуть. Ну, до речі, коли так казати, то по сутності Велике князство Литовське називалося Литовським, просто тому, що там перший князь був литовський. Ось. Але при гэтым Великае княства Літоўскае ён ствараў не на тэрыторыі сучаснай Літвы, а пачаў ствараць з тэрыторыі сучаснай Беларусі, таму што тады тыя ж самыя, ну, не крыжакі, а там іншыя былі, не памятаю, як называліся, карцей там гэтыя скандынавы. Тады ціслі на краіны Балтыі. І зараз узгадаю, як же ж звалі гэтага першага князя Великага княства Літоўскага. Старасць яна такая. Міндоў, здаецца. Зараз я загуглю, каб не памыліцца ўжо. Бо мне здаецца, гэта быў Міндоў. Але зараз хутенька гуглану. Ну, дзе? Вікіпедыя, давай. Хто там стварыў? Блин. Ну, не бачу. Міндох, все, знайшов. Это 5 абзацаў трэба прачытаць, праглядзець, каб знайсці, што Міндох, першы князь Великага княства Літоўскага. Вось гэта просто быў князь там Літвы, літоўскіх земель, на той момант гэта Жамойце яна называлася. І просто там падчас наступу гэтых скандынаваў ён збег адтуль, таму што не па ўзроўню развіцця балтыйскія краіны значна саступалі славянскім. Той же сучаснай Беларусі, Украіне, Кіевскай Русі і там тэрыторыі Беларусі, якая там не мела па сутнасці там нейкай дзяржавы, просто былі гэтыя рэгіянальныя ўтварэнні. Вось ён збег у Новагрудак, і ў Новагрудку ўжо заснаваў Великае княства Літоўскае, калі не памыляюсь, Великае княства Літоўскае, Рускае і Жамойскае яно называлася. Ось, таму што яно яднала да сябе землі Літвы, Жамойці той же самый, і Рускае за рахунак таго, што некаторая частка Кіевскай Русі таксама была далучаная да гэтага самага княства. Таму яно ось так і называлася. Великае княства Літоўскае, Рускае і Жамойскае. Расіі тады нават не было. Там дзесь палкамі-капалкамі хлебу кавырялі у той момант, калі гэта ўсё стваралася. Ось таму супраць нейкага яднання зноўку ж гэтых краінаў, якія блізкія па духу, першую чаргу, таму што яны ніколі не вялі ніякіх захопніцкіх войнаў. Памыляюся. Великае княства Літоўскае 3 разы хадзіла на Москву у перыяды свайго росквіту.
3 рази стукали у двері Кремля. Ось, і скончилося гэта падпісаннем там міру у свой час. Ось, але таких захопніцкіх войнаў, як монгольскіх, ніколі гэтыя краіны не вялі. Ось, таму можна, немагчыма назваць іх агрэсіўнымі. Ось, таму, але, скажем так, казаць пра далучэнне менавіта там Беларусі там да Украіны. Ось, думка, украінскія штаты, спалучаныя украінскія штаты можна зрабіць. Там будзе беларускія штаты, там штат Беларусь, там штат Літва, там штат Эстонія, там, ну так, это жарт, конечно ж. Бо сучасныя краіны, яны маюць сваю дзяржаўнасць, і неяк змешваць гэтую дзяржаўнасць і пазбаўляць іх дзяржаўнасці за рахунак далучэння да іншай краіны, я звычайна супраць гэтага. Да таго ж навіна была на гэтым тыдні такая сумная для мяне, як для беларуса, які размаўляе па-беларуску уласна зараз. Гэта тое, што беларуская мова патрапіла ў спіс самых моваў, якія бліжэйшым часам могуць знікнуць. Самыя такія, як гэтае слово. Карацей, ты, якія мала хто ўжывае. Ось, таму беларуская мова і так можа знікнуць, хоць дзяржаўнасць захаваць. Бо калі будзе дзяржаўнасць, будзе магчымасць і аднавіць і мову. Я ў гэтым перакананы. Так, давайте пачытаем каментары. Ось, Наталью Полішук вітае, якая спазнілася крыху. Нічога там страшнага. Тут самае цікавае, звычайна, у канцы, калі тут всялякія, як кажуць, дыялогі пра рыбалку пачынаюць. Так. Прикольнае то княства было. Ну так, яно было досыць вялікае. Міндоха ішоў, княства знайшоў. Ну, па сутнасці, так і адбывалася, бо ён папросту стварыў. Я, як бы, не маю нічога супраць таго, што княства называлася сама-літоўскае. Ну, мне, увогуле, пахую, як яно называлася, таму што асноўнымі тэрыторыямі былі беларускія, мова, якая выкарыстоўвалася ў княстве, была беларуская, дакументацыя ў краіне велася на беларускай мове, таму, ну, як бы, тое, што там гістарычна, яна называлася неяк інакш. Мне гэта ўвогуле ніяк не чапляе. Гэта гісторыя. Так яна склалася. Але калі кажуць, што гэта была Літва, ну, выбачце, гэта не была Літва. Калі там кажуць пра Беларусь, пра ВКЛ, гэта была Літва. Ну, гэта ўвогуле не Літва, і Літвы там не тое, што не пахла, але не трэба блытаць лісу з хвастом і называць хвост лісы лісой. При тым, што гэта просто хвост. Так, Генрых III, кароль французскі. Это той, напэўна, які там, як вы палякі паклікалі, які ад іх там збег. Так. Дарэчы, як рыбалка. Рыбалка учора і сёння я быў на рыбалцы. Так, тут ёсць рэчка. Учора так нормальна я там нарыбаліў. Такіх 4 такіх карасіка, такіх з далонь. Розмером я там нарыбаліў. Там яшчэ там подлешчык маленькі там быў, там платвічка нейкая была. Ну, я гэтых мелкіх павыпускаў. Сёння таксама быў на рыбалцы. Не вельмі сёння так все было радужна учора. Ось там акунька невялічкага злавіў і карасіка таксама такой десь крыху менш за далонь. Ну, там, мабыць, там знаёмая, праз якую я рыбаліў, і чыімі вудачкамі я рыбаліў, мабыць, якіх-небудзь катоў, якіх-небудзь там падкорміць, бо я бачыў, там ходзяць каты.
Тому рыбалка такая. Ну, я больше, как бы просто не сидеть тут, бо у выходные тут ничего не отбываецца, у лекарні няма ніякіх працэдураў, і каб просто не сидеть там і не гуляць суткамі ў сталкера, я там вырашыў пайсці там парыбаліць. Ось, тому ось так. Да, еще там такую семью гэтых лебедзяў бачыў, там відэа можете побачыць у мяне. Ну, не ў Тэлеграме, а, дарэчы, там у чаты, здаецца, ну, Тимуру у чаты даклад кідаў там відэа з лебедзямі, там такая сям'я, і гэтыя лебедзі маленькія, гэтыя птушаняты, можна так сказаць, пра такую, такіх памераў птушку, птушаняты, лебедзёў, ось такія досыць ужо вялікія, таксама там плавалі, пер'е там сваё паласкалі. Прыгожа, мне падабаюцца лебеді. Ось, також яны разумныя птушкі. Так, что там дальше? Так, хороший фильм «Винсент Перс Ми Краш». Я не знаю, пошел там что-то свое. Карасята с катарсятами уже выехали за вами. Ну так, я хотел там зробить это видео, что карась. Рыба моей мары. Карась. И там какие-нибудь пост у Телеграм, и замест карася там ставить посылку на социальные сетки карася. Який Євген Карась. Але не зробив. Ось, ніяк не склалися зорки. Так, заведите роман с медсестрою. Ну, я не по этой части. Я не то, что я там на підтримку это ЛГБТ прайду. Ось, не. Я би просто, ну, якби я розрізняю речі. Коли я тут лікуюся, значить я лікуюся. Коли б я тут там відпочивав, я б відпочивав. Мабуть, що-небудь таке би і мутив, але ніяк не з тими, хто мене лікує. Це неетично. Ось. У вас хоча б комп сталкера тягне. Так не сталкер, ні другі, які там виходять, там, до речі, на тижні там вийшов реліз. Вибачте, тут уже треба відповісти. Реліз, там, новий ролик сталкера. Новий ролик сталкера, і там презентованы был на некой нью-йоркской там штуке геймерской. И что самое классное, что увесь этот ролик был украинской мовой. И он таки вельми классный. Ну, мне сподобалось. Не только тому, что он украинской мовой, тому что он таки досить пригожий, змістовний. Чекаю на гульню. Придется там сбор робить на канале, как бы купить лицензию, потому что якби, это такая справа, якую не хотелось пиратить. А зараз я гуляю просто там гэтыя моды сталкера, еще там на перший гэты сталкер мод объединенный пак 2.2, там это все еще на тени Чернобыля, еще на базе гэтага сталкера. То, у што я зараз гуляю. Але, мабыць, калі-небудзь і той сталкер выйдзе, як яго называюць ждалкер, бо ён меў выйсці яшчэ там у 11-м годзе. Ось, і, мабыць, у яго таксама пагуляю, хаця б таму, што гэта, па-першае, сталкер, а па-другое, гэта, ну, мае быць папросту прыгожа. А большасць сталкера, гэта, ось, калі ты просто ходзіш, і табе нават не важна там праходзіць гэтую асноўную ветку, там, якая там лінія вось гэта пабудаваная, табе больш цікава там штосьці даследаваць, дзесь лазіць, там штось знаходзіць, бо сталкер той же самы, які вось выйшаў уже колькі, і дагэтуль выходзяць там нейкія ролики про тое, што там у гэтым сталкере щось знаходзіць там. Дарэчы, я знайшоў у сталкере одну такую штуку,
Ось у гэтым. Там я пачаў чытаць папросту ўсе гэты там заметкі, якія робяцца. Там, бо ён там час ад часу там знаходзіць нейкія там запіскі, нейкія паперкі, на якіх там штосьці напісана, там нейкія дадзеныя ў гэтых кампутарах. Ось, і там пачаў я чытаць, потому што сумна было. І там ёсць такая пасхалачка, я не ведаю, ці заўважылі і іншыя. Вось гэтая быццам бы зона сталкерская, там якая там, про якую распавядаецца ў сталкера, яна з'явілася у 14:33. Для тых, хто не зразумеў, чаму 14:33, ну, таму што 14:88 быць не можа, таму што папросту 60 секундаў ці 60 минутаў, ой, хвілінаў у гадзіне. Ось, таму не 14:88, а у 14:33. Ось гэта ўсё з'явілася. Ось, таму такая пасхалачка. Не ведаю, ці гэта адмыслова, ці не адмыслова, але хочацца верыць, што гэта адмыслова. Так, давайте дальше. Тут нема суседняга аддзялення, тут все одно. Тут, ну, просто такі корпус. Тут як бы в адным корпусе там кабінетаў, які ты ходзіш, дзе там всякие працэдуры робіш, а ў другім ты папросту як бы жывеш там палаты. Там тут нема іншых корпусаў, тут нема там хірургіі, там яшчэ щось, тут просто людзі, якія там праходзяць нейкія там рэабілітацыйныя працэдуры. Так, мне від цих модпаків одного разу майже комп не поплавил. Ну, треба глядеть, что качать, потому что, ну, это ж все такое, оно ж на добровольчым узроўні, или можно назвать такі ўзровень дылетантскім, зроблена. Непрафесійна, але большасць тых, хто гэтым займаецца, ну нейкі вопыт яны ў гэтым маюць, тому што, ну, досыць якасна робяць. Так, медсестры там сімпатычныя. Ну, не знаю, я не заглядаюся, не заглядаюся на цих медсестраў. Ось, тут ходять одні бабульки, ну, это які реабілітуються, їх тут просто такие толпы, натовпы гэтых бабулек, асабліва тут ёсць кабінет гэты, там, дзе гэты робяць электрафорез і электрастымуляцыі разнастайныя. І мне там таксама трэба быць, бо у мяне там 2 працэдуры. Мне там стымуляцыя спіны і плечаў. І там звычайна чэрга такая, што просто пізда гэтых бабулек, там іх там каму калена, там каму там ладышку, там спіну, ногу, плечо, руку, там щось там, коротше, там пізда. Ось, таму я зранку спрабую туды патрапіць, як маю хутчэй адтуль выйсці. Ось, бо в астатніх там кабінетах уже так, ну, прасцей патрапіць. Ось так, дайте дальше читать. Інтерв'ю з Геною є вже на Ютубі. Так, я бачу. Нацики. Так, Анкл Хога так само вітаю у чаті. От так от людина спіч по ділу мовить, а їх тільки медсестри цікавить. Да, до речі. Я тут серйозні речі. Тут саміт міру, там, пиня наполоханий тим, що тут американську зброю дають. А ви тут, іди там медсестру чапляй. Несерйозно. А потім питається, а що ж то рошеновські шоколадки такі смачні? Ось так, ну, супер, зароманите з бабулькою, вона на вас квартиру відпише. Ні, я не таким шляхом хотів би отримати квартиру. Так, а мені електрофорезу опік, я так розумію, опік зробили в дитинстві. Ну так, можна там, коли перебольшити з гэтымі, з напругою, можна там і опек покинуть. У мене теж так само було, але такое, ну, не то, що там з вударями, але такі, ну, почервоніння, скажімо так, було. Ось тому
Таму ось так. Так, ну і давайте літаральна ще некалькі хвілінак вам дам, каб вы там якую-небудзь тэму, мабыць, якую мы зачэпім і пра якую паразмаўляем, закінулі ў чатик. Я пакуль што нагадаю вам, што дзеля таго, каб гэтае відэа як мага больш людзей маглі паглядзець і як мага большай колькасці людзей, каб яго прапанавалі, вам трэба паставіць падабайку. Паставіць жирнага лайкоса, так, лукаса, як кажуць. Ось, тому що менавіта так працуюць алгарытмы Ютубу, бо яны толькі ось па каментарах пад відэа і па лайках пад гэтым відэа разумеюць, што гэта відэа цікавае і прапаноўваюць яго паглядзець большай колькасці гледачоў. Таму і ад вас залежыць, наколькі больш гледачоў будзе ставаць на гэтым канале. Для гэтага трэба ставіць падабайкі і пісаць каментары ўжо пасля трансляцыі, калі яна выйдзе як відэа. Ось, таму працуйце над пашырэннем беларускамоўнага, якое, можна сказаць, і украінамоўны YouTube. Так, схваліків натыкаце. Так, Яволь тыкнула. Ще камент напишу. Было б добра, тому що я бачу, що не вельмі любяць гледачы мае глядзець яшчэ і пісаць яшчэ потым каменты з 7 слоў, бо сама столькі, як высветлілася, неабходна алгарытмам Ютуба, каб адрозніць каментар ад там якогось спамботскага паведамлення. Так, ну і бачу, што нема новых нейкіх пытанняў ці тэмаў. Калі што, раптам вы узгадаеце, зможеце напісаць гэтыя тэмы, пытанні ў каментарах або у Тэлеграме. Дарэчы, можете стаць яшчэ патронам і фінансава мяне падтрымліваць. Там спасылка на Patreon ёсць там унізе дзесьці. Там зараз нікога няма, таму відэа туды закідваць мне няма для каго. Але там вы можете паглядзець відэа, якія былі. Усе гэтыя відэа, яны унікальныя, яны больш нідзе не посціліся. Ось, акрамя як толькі на Patreon. Таму калі вы станеце патронам майго каналу, вы яшчэ зможаце унікальны контент штотыднёва атрымліваць. Вам трэба іти, бо бабцы не вічна раптова смерць цю майно. Ну, так не маё ж майно. Не маё, не шкада. І грамадзянства я таксама не спяшаюся украінскае атрымліваць. Я ось уцекача атрымаю, мне будзе пакуль што дастаткова, таму што я беларускае грамадзянства губляць не збіраюся. Для таго, каб атрымаць украінскае менавіта праз шлюб, трэба будзе яшчэ 2 гады ў гэтым шлюбе пражыць. І толькі потым можна будзе падаць на украінскае грамадзянства. За 2 гады тут яшчэ столькі ўсяго можа адбыцца. Таму так сабе план. Так, ну і так, а що там справа рухаецца 27 числа мінулага месяца. Ужо цэнтральная гэтая ДМС накіравала маю справу з адпаведнымі парадамі у раённы ДМС кіеўскі. Ось, і як мне адвакатка сказала, што на працягу 3 месяцаў яны маюць ўжо даць адказ, або надаць мне статус, або не надаць мне статус. Але я мяркую, што ўсё ж такі нададуць. Таму 3 месяцы. Ну, ўжо месяц дзесь прайшоў. Ну, майже месяц. Таму засталося дзесь 2. Але, мабыць, там і датэрмінова неяк зробіць. Ось, таму, ну, прынамсі, ёсць ужо пэўныя, скажем так, межы. Здаецца, атрыматы в нас так грамадзянства не можна, бо дуже цяжка. Не, кажу, 2 гады трэба папросту ў шлюбе пражыць, каб атрымаць грамадзянства. Это ўжо з гэтым ужо
сустракаліся, вывучалі, скажем так. Ёсць людзі, якія вывучалі гэтую магчымасць атрымаць грамадзянства. Так, зноў куды мне прыйшлі. Так, это мне повернули мое зарядное. Так, да черта. Предрассудки. Да, я не з цих, не з прихильників Київ Прайду. Я больше до цих карасійських каштовностей. Так, ну і добра, і на гэтай пазітыўнай традыцыйнай ноце будзем тады з вами развітвацца. Дзякуй за тое, што глядзелі, дзякуй за тое, што прымалі актыўнасць і стваралі інтэрактыў у чаце. Вельмі гэта прыемна заўсёды. Ну і інтэрактыў, ён заўсёды інтэрактыў, бо непасрэдна можна дзеліцца думкамі пра тыя ці іншыя падзеі і, скажем так, развівацца як украінскі сцяг над Кіевам, а хутка і над Севастополем, і над Сімферополем, і над Марыуполем. Вось, дзякую вам яшчэ раз, ну і слава Украіне, і жыве Беларусь!